Сёння спаўняецца 50 гадоў, як Рыгор Шпакаў узначалі ў калгас 50 год кастрычніка Рэчыцкага района. Такога стажу на пасадзе кіраўніка сельскагаспадарчага прадпрыемства ў Гомельскай вобласці не мае больш ніхто. З юбіляром сустрэліся нашы корэспандэнты. Вёска Леваши Рэчыцкага района – центральная сядзіба сельскагаспадарчага вытворчага кооператыва 50 год кастрычніка. Сёння гэта не просто стабільна працуючае прадпрыемства. Многія з дасягнутых тут паказчыкаў могуць служыць арыенціром для іншых. У гэтыя дні гаспадарка завершае сяўбу ранніх яравых і пачынае рыхтавацца да сяўбы кукурузы. Калі не ўлічваць непастаяннае і часам непрадказальнае надвор'е, праблем з правядзеннем палявых работ тут няма. Урэшце, да іх старанна рыхтаваліся, па-іншаму тут проста не могуць. Пасівная весенняя у нас практычна праходзіт на ура, як ребята говорят. По заявке главного инженера узлы агрегаты мы выкупаем с ремонта. И практически у нас к 1 марта мы уже полностью 100% парк был готов к весенне-полевым работам. Што тычыцца планаў на гэты год, то іх у гаспадарцы не ўтойваюць. Больш за тое, у сельгаспрадпрыемстве вырабілі маляўнічыя стэнды з усёй інфармацыяй. Плануем і валавы збор зерня звыш 9,5 тысяч тонн. Гэта крыху больш самага лепшага выніку ў гісторыі кааператыва. Надой на карову 8250 кілаграмаў. У шмат якіх гаспадарках аб такім паказчыку яшчэ нават і не мараць. Прыбытак 2 мільёны рублёў. Частку сродкаў накіруюць на далейшае развіццё вытворчасці, частку на добраўпарадкаванне населення пунктаў. І, як абавязковая умова, павышэнне дабрабыту працаўнікоў. Дарэчы, зараз сярэдняя зарплата ў сельскагаспадарчым вытворчым кааператыве 50 год кастрычніка перавышае 1000 рублёў. Наш калектыў у настоящее время работает успешно. Ну, люди уверены в том, что коллектив сохранится, производство будет улучшаться. Ну и, следовательно, жизненный уровень также будет. Мы работали, работаем, и коллектив будет постоянно работать в таком ритме, в таком плане, с задачей не разрушать, а постоянно созидать. Алексей Сюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Рэчыцкий район.